Аўтамабілі – галоўная крыніца забруджвання паветра. Блядь. І калі некаторых відаў забруджвання нельга пазбегнуць, кіроўцы робяць непатрэбныя выкіды падчас агрэсіўнага кіравання, непатрэбнага прастою з працуючым рухавіком і аэрадынамічнага супраціўлення. Другі. Не пакідайце рухавік працаваць падчас стаянкі, калі гэта магчыма і бяспечна. Пры працы рухавіка на стаянцы спажываецца паліва і ствараюцца непатрэбныя выкіды. Трэці. Памяншайце нагрузку на рухавік праз трансмісію, таму што рухавік працуе больш эфектыўна на ніжэйшых абаротах. Oju, kurwa. Аўтамабілі – галоўная крыніца забруджвання паветра.